Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! Запрашаем паслухаць пра Крэўскі замак, пра актуальныя археалагічныя даследаванні і адкрыцці. У студыі радыё Марыя, кандыдат гістарычных навук Олег Дзярновіч. Вітаем вас, спадар Олег. Вітаю. Хвала Христу. Хвала навекі. Спадар Олег, большасць беларусаў ведае яшчэ са школы, што Крэўскі замак – гэта замак 14 стагоддзя, першы каменны замак у Вялікім княстве літоўскім, і што там было падпісана пагадненне, якое увайшло ў гісторыю пад назвай Крэўская унія. Якія яшчэ такія базавыя факты з гісторыі Крэўскага замка трэба ведаць? Вельмі важная падзея – гэта штурм Крэўскага замка ў 1433 годзе войскамі князя Свідригайлы. Так часам літаратуру называюць гэта грамадзянская вайна ці дынастычная вайна. І рэч такая, што пасля гэтага штурму замак спазнаў сапраўды вялікія разбурэнні і структура, і, можа быць, нават функцыянал змяняецца замка. То есть это такая базовая кропка на самой справе. Апроч этапа будаўніцтва еще есть этап разбурэння. І пасля яго шмат што змяняецца ў архітэктурнай гісторыі, а можа быць і сацыяльна-палітычнай гісторыі замка. Цікавы эпізод таксама знаходжанне пэўны час у замку як цэнтр староства, якое Жон Август перадаў гэтаму персанажу, адно з першых расійскіх палітэмігрантаў, вось князь Крупскі. Так у него былі маёнткі на Валыні і вось якраз Крэўскае староства. Так, значныя змены не адбыліся падчас яго ўладання, распараджэння гэтым староствам альбо эканоміяй, але такая яскравая старонка. Што яшчэ цікава, 17 стагоддзя мы заўважаем рэзкай змены прызначэння замка. Уже канчаткова ад фартыфікацыйнай пабудовы замак ператвараецца ў адміністрацыйны цэнтр староства, дзе актыўна развіваюцца рамёствы. Мы якраз вельмі шмат знаходзім артефактаў па 17 стагоддзю, прычым рамесных, то есть там матрыцы для вырабу той же кафлі. Даволі рэдкая знаходка. Еще цікавы эпізод – гэта прыгадка ў рэестрах, у інвентарах Крэўскай ратушы на тэрыторыі дзедзінца, на тэрыторыі замка. І сёння гісторыкі спрачаюцца пра ступень напаўнення магдэльбургскага права у Крэве. Хочу сказаць, што у нас інак бы оно і не было шаблонным. Кожны горад, кожнае мястэчка атрымлівалі такія вельмі індывідуальныя правы. Можна казаць, што індывідуальна, што абмежавана магдэльбургскае права, тым не менш, права самакіравання і на ўзроўні войтаўства існавала, і будынак гэтага самакіравання пад назвай ратушы якраз знаходзіўся на тэрыторыі замка. Даволі рэдкая з'ява, бо гэта замак, дзяржаўная ўласнасць, великакняжская і каралеўская, і ратушы звычайна па-за такімі ўладаннямі будаваліся. Але, я думаю, это спецыфіка Крэва. І, можа быць, найважнейшы, еще адзін з найважнейшых этапаў не развіцця, але існавання, жыцця Крэўскага замка – это, конечно, Першая световая вайна, якая цалкам змяніла ландшафт Крэва, такі гістарычны, урбаністычны, тапаграфічны в значнай ступені. І якраз звязаная адбудова першай кансервацыі замка ў 1929-30-х годах. І цяпер мы перажываем наш новы этап. Можа быць, які мы можам так адлічваць 1985 года з пачатку даследавання маштабных Крэўскага замка. А цяпер мы маем вельмі актыўны этап кансервацыі і рэстаўрацыі замка. Такі асноўны вехі, я думаю, пералічыў. Сёння на тэрыторыі замка адбываюцца раскопкі. Вось гэты археалагічны сезон, ён калі пачынаецца, калі завяршаецца?
Звычайна археалагічны сезон, это, конечно, спрыяльны летні перыяд, так, ну, нехай все лето, скажем так. Але тут незвыклая сітуацыя, бо наш сезон на Крымскім замку фактычна пачаўся ў лютым. Ну, і гэтаму ёсць тлумачэнне, таму што на гэты год з дзяржаўнага бюджэту былі выдаткаваныя заўважныя сродкі на кансервацыю. Апроч таго, трэба разумець, што мы, як археолагі, павінны забяспечваць нагляд археалагічна над всеми землянымі працамі на Крымскім замку. Але вот уже раней, літаральна 2 гады таму, был выяўлены аб'ект, які нарэшце сёлета мы пачалі маштабна даследаваць, змаглі маштабна даследаваць. Это вот Кастрыцья вежа. Так што у нас не толькі нагляд, а у нас паўнацэнныя маштабныя раскопкі. Но люты, вы запытаецеся, як люты можна працаваць. Ну так, ставіўся такі павільён, цеплапушка прыганялася. Вось. Ну і трэба еще адзначыць, што першы пласт это фактычна вот першыя пласты это фактычна завал будаўнічай вежы. Вот як она абрынулася, вот это завал і застаўся на зямлі. Так што таксама стварала свае праблемы. Ну і вось сезон пачаўся ў лютым і яшчэ не скончаны. Ну, цяпер летні перыяд, самы пік археалагічных даследаванняў. Вы сёлета ўлетку дзе больш бываеце, у Мінску ці ў Крэве? Ну, за гэты вот сезон, конечно, атрымліваецца, што, ну, я бы сказаў, что поза Минском мне там часам еще іншыя месцы приходится выезжать. Так что ў Крэве фактично так. Больше паловы часу вот я правожу в этом годзе ў Крэве. І в аколіцах Крэва. Калі казаць пра археалагічныя раскопкі, то раней, калі яны адбываліся, і гэта былі значныя такія археалагічныя даследаванні для навукі? На замку менавіта, так? Так. Зразумела. Такую першую выведку, скажем так, провел Михаил Ткачев, 1975 год. Ну, это уже далекий час. Про 10 год. И он вернулся в такой больш масштабной экспедиции разом с Олегом Трусовым. Это был Родинский университет и белореставрация. И першыні были проведены такого вот масштаба даследования археалагічнае, ці як вот конкретно, як мы гэта выкарыстоўваем для Крымскага замка, архітэктурна-археалагічныя, так? 85 год сур'ёзнай працы, якія шмат што далі. Наступная праца гэта 1988, 89, ну, может, там трошечки 90 год захапіла. Прычым у гэты перыяд даследавалася княжская вежа, вот данжон. І там вот былі зроблены фенаменальныя адкрыцці, менавіта фрэскі. Крымскія фрэскі такой візантійскай традыцыі, нанесеныя на стенах вот этого готычного замка. Я был тогда еще студентом, вот, на полставки уже працавал в реставрации, так что вот в 89 году я брал удел у даследаваннях Крымского замка, да и бачыш, так надалей застаўся павязаным. И еще серьезные працы были проведены в 2012 году, снова с данжоном. Рыхтаваўся проект кансервацыі данжона, а нават рэканструкцыі, адбудовы яго. І мы здолелі прасцей да цокольнага яруса выйсці. Умоўна кажучы, у вязніцу, дзе мог знаходзіцца кейс тут, і быў удушаны так, як верыць летапісам па загаду вялікага князя Ягайлы, каморниками егонами, так это правда пишется. И там же был арсенал замка. Вот мы следы его нашли, именно это болты арбалетные, но наконечники арбалетных стрел. Там по 20 штук. Ну, такая как бы лічба кастраваная там в одном месцы. Ну и вось, были еще там и шорфолки были, и в 2020 году периодично. Речь в том, что с 2017 года пожалуйста, новый этап менавіта кансервацыі замка з элементамі рэстаўрацыі. 2017 как бы нагляд стала ёсць.
Але вось маштабная праца, я мяркую, у 2020 годзе былі праведзены. І, канешне, гэта сезон, відаць, што адзін з самых маштабных увогуле ў археалагічным вывучэнні Крэўскага замка. Так што працы вялікія на вялікай тэрыторыі, плошчы, з выяўленнем новых канструкцый, новых падмуркаў, ну і з забыццём вот такой, скажем, новой информации, такого пожитку для розуму. И что цікаво, что вся эта информация как раз, она кладется, видите, что у вельми конкретные документы, у проект консервации и реставрации. Есть проблемы, видите, я бы сказал, что все отбывается таким конвейером. Доследование, проектование, будаўніцтва. Конечно, было б пажадана, каб гэтыя стадыі былі разнесены, але тут еще специфика фінансавання і канцэнтрацыя рэсурсаў, разумееце. Ну і ёсць у гэтым таксама свой плюс, все ж таки, таму што можна сканцэнтраваць сапраўды вялікія сілы, вялікія намаганні і даследаваць такія участкі, якія, может быть, раней лічыліся неперспектыўнымі, але які прыносяць сапраўдныя сюрпрызы. Калі казаць пра найноўшыя даследаванні, то якія сюрпрызы, якія найбольш значныя адкрыцці зроблены? Ну, так, это, видите, вы примушаете меня быть не стиплым, потому что, я с пункту зрения наукова это все оцениваю, так, и истории культуры. Я мяркую, что мы, здобыли, открыли для нашей культуры, для нашей науки такие феноменальные объекты. Проблема в том, что вот это все горячее, свежее, и она не поспеваю нормально навукова опрацаваць на ўзроўні публікацый. Так, разумеете? И я так здагадваюся, что у некоторых моих коллег могут без уваги. Пэўна. Это нормально, правда? Навука, она и повинна існаваць в таким дискуссийном поле, правда? Конечно, пасля штосьці удакладняецца. Так. Вось. Для першого объекту наша публика уже частково призвычаілася, а маецца на увазе рэшткі, ці лепей сказаць, падмуркі, цалкам захаваныя падмуркі трэцяй вежы. То, што мы называем трэцяй вежа, у літаратуры еще гуляе такая назва, пачала гуляць як Свідрыгайлава вежа, таму што мы можам сцвярджаць, што на гэтым участку замка войска Свідрыгайла прорваліся ў Крэўскі замак, і яны разбурылі гэтую вежу. Дарэчы, до конца мне ще не зразумела, чаму гарнізон, залога Крэўскага замка захоў вернасць Жымонту Кіставічу, а Свідрыгайла ішоў на Вільню, так, і пасля знаходзіўся такі моцны замак. Вось ён яго ўзяў у аблогу узімку, і там літаральна некалькі дзён гэта падзеі адбываліся, і змог уварвацца ў замак, знішчылі гэтую вежу, і ведаеце, што пасля штурму, я так разумею, ее рэшткі, руіны разабралі на пэўным узроўні, і все, на тым месцы больш нічого не адбудоўвалася. Тут сцену зарабілі, замуравалі, і то бок пра гэту вежу пасля 15 стагоддзя ніхто і не ведаў і не прыгадываў. Спадар Олег, прашу прабачэння за пытанне, але як мы можам упэўнена казаць, што гэта была вежа, калі там руіны? Вось як па руінах, па рэштках? У нас ёсць свае метады, так, архітектурна-археалагічныя, мы можам па іх вызначаць характарыстыкі аб'екта. Разумееце, мы знайшлі ва ўсходнім куце замка, які па ўсёй іканаграфіі, па ўсіх выявах на ранейшых з пачатку 19 стагоддзя быў разбураны, там быў завал. Мы знайшлі вельмі выразныя падмуркі пабудовы, таўшчыня падмуркаў до 2 метров. До 2 метров. Разумееце, гэта ўжо не просто там мураванка, некая каменічка. Это конструкция, якая знаходзіцца ў самым куце замка. Яна мае таўшчыні падмуркаў 2 метры. І, што інтрыгуе, літаральна насупраць знаходзіцца уздоўж сцяны. Знаходзіцца яшчэ адна вежа Крэўскага замка, вядомая як Малая. Яна таксама відавочна пацярпела падчас штурму Свідрыгайлава, але ее там адбудавалі,
і там як бы можна прачытаць вот этот розныя пласты і гісторыі. Так? То бок гэтыя две вежы, яны маюць аднолькавыя памеры, недзе 8,5 метраў, так? На 8,5, квадратныя менавіта. Так? І было відавочна, што яны будаваліся ў адной сістэме. І супадаюць многія параметры гэтых вежаў. Гэта падмурка і малой вежы. Так што мы можам упэўнена сцвярджаць, што гэта вежа. Еще мы знайшлі сведчанне прамыя існавання скляпення. Разумееце, скляпення, такая не банальная штука. Гэта вельмі складаны канструктыўны элемент пабудовы. Пры скляпеннях там, видите, цегліны скляпення адна на адну абапіраюцца і ствараюць вот такое вот скляпенне. Некалі нашых продкаў там з 11 стагоддзя грэкі навучылі будаваць паўцыркульнае скляпенне, хутчэй за ўсё яны і вымуроўвалі, візантыйскія майстры у цэрквах. Так? У нас тады не было, практычна не было мураванага ні сакральнага дойлідства. А тут уже новая эпоха, гэта эпоха гатычнага дойлідства, мураванага, тым ліку абарончага на нашых землях. І, разумееце, скляпенне і складанае в муроўцы, і дарагое. Вось, калі мы пачалі аналізаваць сітуацыю з маім суаўтарам па фрэсках крэўскіх Гедаль Міцкунайте, з Літоўскай акадэміі мастацтва, так, такой гарячы прапагандысцкі візантыйскае мастацтва ранняй Літве, што высветлілася, разумееце, многія касцёлы на Літве, на Літве, конечно, разумееце, ўжо ва гістарычным панятку, многія касцёлы, яны ўжо былі мураванымі, але да канца 15 стагоддзя у іх не было скляпенняў. То бок былі вот драўляныя перакрыцці, так, не адразу з'явіліся скляпенні. У свой час мне ўдалося знайсці дакумент у рыжскім архіве Latvian Histories. Латвійскі дзяржаўны гістарычны архіў. Там, ведаеце, на дзіва, для нас на дзіва, захавалася вот это ліставанне Полацка, Віцебска, з Рыжскай радай, з Ганзай праз Рыгу. У нас іх нічога не захавалася. Асобныя фрагменты, скажем, маглі трапіць у метрыку скосныя, метрыку ВКЛ. Але сам канцелярскі архіў мене там захаваўся ў Рызе, і там ёсць адзін тэкст віцебскага намесніка Неміровіча, это які якраз Неміровіч, які якраз адзін стваральнік, можна сказаць, нашай готыкі, Ішкальць, у тым ліку яго уладанні. Вот он піша у Рыгу ад імя караля Казіміра і з просьбай прыслаць майстра, абы склеп вечаны ўделаць, аднавіць скляпенне. Разумееце, у нас у 15 стагоддзі еще не хапала кампетэнцыі. А тут мы маем замак 14 стагоддзя, і вот у гэтай малой вежы, даруйце, трэцяй вежы, малой мы не знайшлі сведчання, а это трэцяй вежы, мы знайшлі і цэглу ад скляпенняў, і нервюрную цэглу. Это такая вот, скажем, крыжападобная цэгла, лекальная еще называют, конкретно нервюрная цэгла, якая отварала рабро жорсткасці скляпення. То есть на яе весь ціск заходзіл, і она такая, видите, цэгла вельмі дэкаратыўная. То есть она, власне, стварае гатычны малюнак скляпення. То есть вы выходите, калі ў гатычную камянічку, вот вы бачыце, што не просто скляпенні самі по себе там, скажем, могуць крыжовыя, але еще і нервюры, які выступаюць. Вот. Цікавы вельмі дэкаратыўны прыём, але ён функцыянальны, інжынерна-функцыянальны, канструктыўна-функцыянальны, так можна сказаць. То бок у нас некалькі аргументаў, які дазваляюць, ўжо просто без, скажем, без сумневу, з майго, можа быць, боку, сцвярджаць, што тут была трэцяя вежа. І гэта вежа, мало таго, што яна была, яна еще будавалася у сістэме з так званай малой вежы. Вот наша вежа трэцяя, і вот малая вежа. Вот одна сістэма. Гэта перыяд мадэрнізацыі ўжо з Альгердам. Як мы разумеем, замак пачалі будаваць, может быть, там в конце 20-х, 30-х годах, я меркую, што еще адбывалася будаўніцтва 14 стагоддзя за Гедымінам. Але вот за Альгердам наступіў этап
такой модернизации этого замка. И вот одно з таких наших, калі не адкрыццяў, то высновы, якое можна сцвярджаць, мы цяпер бачым зусім па-іншаму на функцыянал этого замка. Можем там ніжэй мы тэму закранем. Просто по пунктах хотел сказать вам, да, про тыя адкрыцці. Про вежу я вам сказал. Теперь мы можем сцвярджаць, што паміж вежамі існавала малой і так званы трэцяй, это уздоўж усходняй сцены замка з боку дзедзінца існавала галерэя мураваная, альбо галерэя каменічак. Так? Некаторыя сведчанні гэтага мы знайшлі. Мы знайшлі і муроўку цагляную на каменных сценах ад іх. Мы знайшлі некаторыя фрагменты. Зараз хочу вам сказаць, што якраз на гэтай сцяне кладзецца дахоўка, там стаяць арыштаванні, то бок мы не можем до конца свободно там еще працаваць, але ёсць такое пажаданне і патрабаванне да Міністэрства культуры. Рэч тым, што міністэрства лічыць, што ўжо укладзены немалыя грошы в рэстаўрацыю. То бок патрэбна, скажем так, тэрмін зажывем, манетызацыя. Замак павінен прыносіць нейкі даход, прыбытак. І тут ёсць кантраст, таму што адзін з сезонаў было 5000 гостей за год у Крымскім замку. Тогда леташні сезон, калі не памыляюсь. У Гальшанскім было 15. Але у Гальшанскім ёсць музей, все-таки так, разумееце, вот этой вежы. І таму нават была ідэя з боку міністэрства, што можа быць якім драўляны павільён для выставы там зрабіць. Навошта? Мы з архітэктарам Аленай Карлінок якраз паднялі эту тэму, навошта прыдумляць драўляныя павільёны, калі мы ведаем, што тут былі мураваныя будынкі. І хочу вам сказаць, што міністэрства вельмі зацікавілася гэтай ідэяй. Увогуле падкрэслю, што як даследчык я бы сказаў, што сітуацыя з Крымскім замкам я маю толькі падтрымку з боку Міністэрства культуры. Праекціроўшчыкі і даследчыкі маюць толькі падтрымку, таму што, скажем, вытворчы час хацелось бы хутчэй там, как называется, замкнуць контур, так? Ёсць фінансаванне бюджетнае. Бюджетнае фінансаванне павінна быць рэалізавана за год, правда, так? А тут мы ще сваімі даследаваннямі лезем. Але з боку міністэрства прагучала адназначна, што гэты аб'ект трэба даследаваць. І вось міністэрства хоча, каб мы ўскрылі галерэю, і на яе месцы былі адбудаваны, конечно, ўжо ў наступным сезоне, некалькі будынкаў. Прычым, не трэба там іх імітаваць пад старажытныя. Яны у старажытных падмурках, может быть, нават дэманстрацыя падмурку, але каб падказаць кантраст, што паміж аўтэнтычнымі сценамі і новымі будынкамі, але якія ўпісваюцца ў тыя параметры. І там можна было зрабіць музейную экспазіцыю. Тым больш, аналаг падобнага ёсць. І зусім недалёка ад Крэва. Яшчэ Фёдор Пакроўскі, калі ў 19 стагоддзі складаў археалагічную карту Віленскай губерні, і ён адзначыў гэта паданне, што мясцовае паданне, што два замкі, Крэўскі і Медніцкі, будавалі два браты Волаты. Яны падчас будаўніцтва перакідаліся кельмамі, масцяркамі. Так? Медніцкі замак, это Медзінькай сённяшні, у Літоўскай рэспубліцы, літаральна вы пераязджаеце мяжу, і там злева не адразу пры шашы, а там у глыбі, якраз ён знаходзіцца. І там, правда, што на пачатку 20-го стагоддзя яшчэ існаваў, такім паўразборным стане адзін з будынкаў. Літоўскія калегі цалкам ускрылі гэты ўнутраны перыметр, раскапалі все эти каменічкі, якія там былі, і сёння адзін такі будынак адноўлены. Слухайце, тут і каса, пакой для экскурсаводаў. Слухайце, прыбіральня, што вельмі важна, правда, для такого аб'екта, кава-машына, зала для такая інтэрактыўная для турыстаў. Функцыянал абсолютно відавочны. І мяркуецца, я это пра планы вам кажу, хацелася бы, чтобы это адбылося, але па сённяшняй дынаміцы я мяркую, што вялікі шанс на гэта ёсць. Што на месцы раскапаных камяніц
можна будзе некалькі з іх аднавіць і там зрабіць вот экспазіцыю музейную. Ну, не ведаю, ставіцца задача на гэты год, то бок я з Крэва в гэтым сезоне так і не з'еду. Калі так все адбудзецца, як патрабуецца, ну, то залежыць яшчэ ад фінансавання, самі разумееце, там трэба капаць, і там і тэхніка патрэбна, і рукі. Так што галерэя, вот эта галерэя, про якую я вам спавядаю, гэта таксама такая вельмі цікавая знаходка. Так? Мы яўна маем сведчанні гэтай галерэі, ну, але мы не маглі ўсё вскрыць. Можа, мы бы ўсё і не скрывалі яе, дарэчы. Але, ну, так ставіцца пытанне, што там ідзе кансервацыя сцены, плюс, ну, міністэрства вельмі хоча дэманстраваць, музеефікаваць, дэманстраваць падмуркі вежы, ускрытыя з часткаю вот этой галерэі. Так што, калі ўсё складзецца удала, нам прыйдзецца ў гэтым сезоне яшчэ нават ускрываць вот гэту галерэю. Галерэя цікава адкрыццё. Ну і падзея таксама вот гэтага сезона. Ну, я давайте так больш мягка ўжыву такую тэрміналогію в дадзеным выпадку. Я ўжо не буду сцвярджаць абсалютна пэўна, але я выкажу меркаванне, што мы знайшлі, ну, пра несціпласць, так? Мало того, што трэцюю вежу, мы знайшлі яшчэ трэцюю браму Крэўскага замка. Увогуле, две брамы для такого замка, а нам вядома пра две брамы, гэта не традыцыйная мадэль. У тым жа Медніцкім замку 4 брамы з кожнай сцены. У Лідскім, таксама вот, вельмі блізкім аналагу, 3 брамы. Там і две з іх, дарэчы, побач размешчаны. Разумееце? І вось, калі гэтай весною будаўнікі белрэстаўрацыі пачалі, ну, скажем так, разбіраць самааварыйныя участкі, каб на іх класці кансервацыю. Вот один фрагмент сцены, ну, просто без размерного мешания, просто посыпался. Это якраз побач з трэцяй вежы. Ось, і это не 4,5 метра працягласць. И что важно, мы пошли вот, анализовать конструкции, там не было забутылки. Ну, как будовался замок, называется стены замка, докладнее, 2 щеки, и поміж ими забутовка. Тут закидывались камені, битая цегла, и заливалась вапновой розчиной, вот такими пластами. Там на вот гидропласты нават можна было раней, правда, побачить. Теперь там, ну, складаний, только на некоторых участках их показывают. А тут не было забутовки, разумеете? Не то, что там стена разборана, не было забутовки. И я тогда, видите, спочатку подумал, ага, так может быть тут вот как раз этот участок пробили войски федералы и прорвались. Ну, але слушайте, что такое пробить 3-метровую каменную стену? Вот так, как вы видите. А это еще до эпоха, ну, реальной артиллерии. Но были там уже стенобитные процессования, и з'является и артиллерия, але она не имела такой могутности. Вот. Потом мы нашли еще такие по боках такие опрацаванные камені. Вот по боках, скажем, это ниши. Вот уже цікаво. А коли пошли копать подмурки, мы нашли такую дугоподобную конструкцию, назвали ее забрамьем. Звычайно, такие конструкции додатковые, яны ствараліся з напольного боку брамы, звонкого. А тут яна з боку дзедзінца. Это таксама так вельмі дзіўна, але вот я подзначыў, мы маем аналагі у тым же Лідскім замку, потому что там была знойдена одна з гатычных брам, ну, з гатычнай аркай, и там якраз вот этот внутренний выступ находился на уровне подмурка, и его так цеглу подмуровали, показали. И вот на этом этапе для меня с великой ступенью вероятности, это уже гипотеза, якая перешла у концепцию, для меня стало зразумелым, что мы маем еще одну браму Крэўскага замка. И зразумела теперь,
чаму гэта вежа была разбурана. Гэта брама у адрозненне ад дзвюх іншых брам. Брама Крыўскага замка была ніжняя. Там ты брамы верхнія, то бок да іх вёў пад'ёмны мост, які разбіраўся, там ці падымаўся. А тут гэта брама была ніжняя. Таксама быў мост, але там, я так разумею, блізка падыходзіў роў ці рака Крыўлянка. І таму, дарэчы, што он блізка падыходзіў да мура, прыйшлося вымуроўваць заднюю частку, то, што за брамай мы называем. Так. І вот тут менавіта, як мы цяпер бачым, войска сельдэргалы і прарваліся праз эту браму. І яна зусім блізкая ад вежы трэцяй. Ну і вось залога давала адпор, адбівалася якраз у гэтай малой вежы. Таму гэта вежа, была дэструктураваная. Разумееце, пазл склаўся па выніку. Тут, разумееце, мало того, што мы знайшлі вежу, разумелі, што мы знайшлі галерэю, а мы знайшлі яшчэ канструкцыю, якой паводле маю канцэпцыю з'яўляецца трэцяй брамай Крыўскага замка. Вот. Слухайце, столькі доказаў на адзін сезон, это, я бы сказал, нават анамальна. То есть это павінна расцягвацца на больш перыяд, правда? Занадта шмат все это обвалілася, і еще только трэба пераварыць еще колькі. Яшчэ асэнсаваць. Так, і выкласці, ведаеце, такой, як бы, канвенцыянальнай мовы, то есть, там, с крэслёнкамі, фотодокументамі, всеми магчымымі архіўнымі спасылкамі, які магчыма тут прыкласці, такую верифікацыю, зрабіць. Як бы на ўзроўні майго даследавання мне ўжо сітуацыя зразумела, але ж я мушу іншым гэта давесці. І вось што яшчэ вельмі важна. Вот вся ж эта інфармацыя ідзе проста вжывую праектаванне. Знаете, якая адказнасць. І, дарэчы, мы знайшлі кампраміс па гэтай браме. Мы можем приблизно сказать, як она выглядала. Модулю той же 4,5 метра, як у тых двух брамаў, што вельмі цікава, разумееце? А модуль быў аднолькавы. Мы можем сказаць, конечно, што была арка, але я мяркую, это разумна. Вот архитектор, автор проекта прапанаваў такое решение, что просто покидаем проем, кратами его закрываем и показываем, где вот это все отбывалось. А еще такой цікавый эпизод был, я вам не сказал. Это еще такие, может быть, не совсем такие гуманные. Это же была еще такая холодная весна наша, сёлетняя. И когда вот эти працы велись, это вужаки поползли. То бок мы это вот в этом развале, то есть тому он и развал, там были их гнезды, разумеете. И вот, можно сказать, на снег поползли вужаки. Молодые выжили, могу сказать. Я так вельми удивился. А чему там были гнезда? Там вот эти пустоты были. В адрозненне суседних участков стен, где была забутовка. А забутовка довольно щільная. А тут просто вот так вот была заделана стена. Была брама. Вместо брамы просто было низкоякостно. Низкоякостно с пункту гледжання 14 стагоддзя. Просто заделана стена, закладена каменями, и там вот гэтыя нішы пустоты и заховаліся. Вось. И хочу вам сказать, мы стали таксама прыцягваць па магчымасці архіўныя звесткі. Слухайте, есть что взять. Разумеете, что в 1938 годзе варшаўскі часопіс «Земля», «Земля», разумел, это краязнаўчы часопіс, такі краязнаўчы, турыстычны, краязнаўчы, хутчэй, такі навукова-краязнаўчы, апублікаваў нумар, прысвечаны землі Віленскай, вот Віленшчыне, так? И там был особный артикул по Крыму, по Крымскому замку, и находилась там реконструкция неведомой мне персоны В. Абуховича. В по-польски, да? В. Абуховича, які прапанаваў сваю рэканструкцыю гэтага замка. Мне гэта рэканструкцыя была і раней вядомая. Я лічу ее, слухайте, абсолютной фантазией. Еще удивлялся, откуда он вот это, все это взял, это звестки. Слухайте, и вось наши працы в этом сезоне практично подтвердили
ну, не на 100%, але значит, ступені пацвердзілі рэканструкцыю Абуховіча, бо у яго ёсць і трэцяя вежа, і галерэя паміж вежамі, і брама нават паказана. На гэта я звярнуў апошнюю чаргу увагу. Больш таго, эта гісторыя мае такі вельмі дзіўны працяг, таму што у 1900, вы, может быть, будете здзіўлены, я буду здзіўлены, у 1942 годзе, ну, самы разгар вайны, прыязджаюць два літоўскіх архітэктары у Крыўскі замак. А тут трэба еще такую предысторию коротенько сказать, что нацистская администрация, ну, поделила вот эту территорию оккупованную на, ну, по своему разумению, и вот эта территория, как бы мы назвали, Усходняя Литва, альбо Виленское воеводство, вот як Ленин подписал с Литовской республикой в 20 году мирную домову, отдавшую вот эту всю территорию Литовской республики, там, до Молодечной, так? То есть фактично немцы у цивільнае кіраванне перадалі таксама не Вайсуртэніі, сталіцу Менску, так? а камісарыяту Літауэн, сталіцу Коўні. Вільню не дазволілі зрабіць сталіцу. Вот. І вот прыязджаюць з Коўна. Это важно, потому что мы как раз у Ковенскім архіве знайшлі іхнія абмеры. Прыязджаюць два архітэктары, ну, адзін з іх Салюлёніс, а другі Макаревич. Ну, Макаревич, скажем так. Знаете, 42 год. Ну, между іншым, невядома еще до конца лёс войны. Ну, ясно, что после битвы под Москвой бліцкрыга не будзе, он провалился. Вось, но тым не менш, вот они приезжают як на свою территорию и робяць обмеры Кревского замка, и ведаеце что? Яны пунктирно позначаюць вот эту вот заходнюю стену третьей вежи. Пасля войны мы ее не бачили уже. Разумеете, это вот отбылося в той период. Пунктирно означает, что она, ну так, не вельмі добра вступает, так вот на уровне земли можно побачить. И вот теперь я разумею, откуль походит реконструкция Абуховича и вот это вот крыніца замалёвак литовских, ковенских архитекторов. Речь о том, что в 29-30-х годах у Крыўскім замку пасля Першай световой войны проводились консервацыйныя працы, кіраваў імі, ну, курировал, лепей так сказать, не кіравал, а как раз Станіслав Флёренс, як галоўны консерватор Віленскага і Наварскага воеводства. Ну, консерватор тут як персона адказная за захаванне спадчыны. Ну, пасля войны, дарэчы, шматгадовы дырэктар музея народовага в Варшаве. Такая мастацтвазнаўчым коле, такая вельмі вядомая, ну, можна сказать, культавая, да, персона. И мы не маем звесткі про археологию, а я спрабаваў з фондами бібліятэкі Рублеўскіх, Літоўскай акадэміі навук, з фондами, звязаныя з этой консервацией. Фотаздымкі ёсць. Ну, ладно, звестак про археологию пакуль што мы не выявілі. Але зразумела, што калі там праводзілись такія маштабныя кансервацыйныя працы, ясна, што там праводзілись земляныя таксама работы. І вось падчас этой земляных работ яны якраз і маглі выйсці на тыя асаблівасці канструкцыйныя, якія дазволілі ім прапанаваць такую рэканструкцыю, праект рэканструкцыі, які у наши дни таким вот адзіным чынам подтвердился. Так что тут такая еще, видите, такая еще доследчая интрига, оказывается, есть. Спадар Олег, калі казаць пра галерэю, то цяпер і вы знаходзіце будучыя экспанаты для гэтай галерэі. Што знойдзена з артефактаў? Ввогуле ці гэтага сезона? Давайте гэтага сезона. Ну, гэтага сезона не так шмат. Чаму я патлумачу? Таму што вежа абрынулася, а мы зараз працуем на вежы. Вежа абрынулася, і яе разабралі. І з такіх адчувальных артефактаў, можа быць, іх не шмат. Но нам самыя каштоўныя знаходкі – это вот падмурак.
Вельмі важна для нас з пункту гледжання рэстаўрацыі знаходкі гэта якраз вот эта цэгла нервюрная і цэгла скляпенняў. У нас ёсць некалькі цэлых форм, што вельмі важна, і я спадзяюся, што у перспектыве это можа спатрэбіцца для іх вытворчасці, калі дойдзе час да аднаўлення якраз княжскай галоўнай вежы, дзе там два ярусы мелі мураваныя скляпенні. Некаторыя вельмі цікавыя артефакты мы знайшлі. Гэта такія накладкі. Вельмі дзіўна, я шукаў аналагі. У нас ёсць пару штук, але такія яўныя прыклады гэта якраз апісаныя ў чэшскай літаратуры. Разумееце, гэта лічыцца там наканечнік паса, гарнітуры паса, так трохі нечакана. Кераміка адпаведная 15 стагоддзя на здароўні падлогі. Але слухайце, мы знайшлі это літаральна знаходка апошняга месяца, мы знайшлі драўляныя канструкцыі. Разумееце, замак будуецца у балаціне, такім тарфяніку, скажем так. І там, адпаведна, не было вельмі глыбокага залягання гэтых падмуркаў, але неабходна было зрабіць адпаведныя канструкцыі. І вось кшталту палю. Палі пад вуглом, пад кутом загнаныя. На іх ужо толькі класы мураваны падмурка, загнаны ў тарфяную масу. Падлога драўляная згарэла якраз падчас этого штурма 15 стагоддзя, але пад ёй былі лагі, і мы знайшлі гэтыя лагі. Хваёвыя, сасновыя. Яны ў вадзе. Там вельмі высокі ўзровень грунтовых вод. Таму яны так добра захаваліся. Не ведаю, я так спрабую зараз прадпрымаць намаганне, мы паспрабуем нешта захаваць, закансерваваць, а па-другое, падумаць, як пакінуць такі зандаж, каб дэманстраваць гісторыю архітэктуры гэтага аб'екта. Тут ёсць такія чыста тэхналагічныя, нават не столькі даследчык, колькі тэхналагічнае пытанне. Яны не элементарныя, іх трэба вырашаць. Спрабуем у камунікацыі з калегамі і па акадэміі, і па рэстаўрацыі, як мінімум это пытанне ўздымаць, і, можа быць, паспрабуем нешта вырашыць. Так што выяўленне драўляных канструкцый вельмі важна, таму што мы маем шанс тады яшчэ перайсці на ўзровень тэхналогіі, то бок атрымаць даты, калі былі сечаны гэтыя дрэвы, што нам падкажа больш дакладна магчымую дату пабудовы, прынамсі, вежы, трэцяй вежы Крэскага замка. І традыцыйна мы знаходзім, канешне, кафлю, гэта перыяд гаршковай кафлі. Яшчэ адна катэгорыя знаходак. Я раней называў адзін з такіх важных перыядаў для гісторыі Крэскага замка, гэта Першая сусветная вайна. Разумееце, і ад яе немагчыма адмовіцца, таму што моя тэза, што Крэскі замак это не толькі помнік сярэднявечнай фортыфікацыі, але гэта месца памяці Першай сусветнай вайны. І такі вельмі добры напамін пра разбуральнасць вайны. І, дарэчы, між іншым, все варонкі на дзедзінцы замка, па праекту мяркуецца іх захаваць, экспанаваць. Бачыце, некалькі такіх пластоў, што, дарэчы, цалкам упісваецца ў венецыянскую хартыю рэстаўрацыі, таму што розныя перыяды існавання помніка павінны быць рэпрэзентаваны. У нас вельмі шмат находак па Першай вайне, і такі банальны, там чорны метал, скелеты снарядаў, кулі. Там, конечно, няма цэлых патронаў. Кулі. Цікава, што там знаходзім і амерыканскія, таму што Злучаныя Штаты вельмі актыўна дапамагалі расійскай імперіі, а ўжо это была нават пасля падзення царскага рэжыма, але яшчэ не вечна рэспублікай. Так я б меркаваў, што выканцыйнай монархіі, калі прэм'ер быў Керенскі, то вельмі моцныя амерыканскія пастаўкі ішлі ў Расію. Мы таксама гэта можам адсачыць на Крэскім замку і увогуле у Крэва. Ліхтарык. Знаеце, ліхтарык Першай сусветнай вайны з батарэйкамі. Зразумела, в якім-то стане, але так вельмі цікава. Ведаеце, мы ж даследуем і замак, але з такого комплекснага падыходу і наваколлі.
найбліжэйшы найперш і больш далёкі, але набліжэйшы наваколле. І вось у гэтым сезоне над замкам, па вышынях на вуліцы Богдановскай мы знайшлі старажытную ганчарню, так, ганчарную майстэрню з велізарным завалам керамікі, але там у гэтым завале мы знайшлі такія унікальныя артефакты, як крэўскія кукуці. Кукуць – гэта рэгіянальная назва свісцёлак. Прычым такая, ну, это балтызм абсалютна. Кукуціс – гэта птушка. Одна з птушак, так? І вот менты вот на Віленшчыне, вот Крэве конкретно, в акольцы Крэва, такія свісцёлкі называюць кукуцямі. Яны вядомыя як этнаграфічныя. Вот у нас ёсць этнаграфічная кукуць, птушечка. Але слухайце, мы знайшлі кукуці 17 стагоддзя. Вот я вам могу прадэманстраваць, гуляйце себе, кукуць, свісцёлку 17 стагоддзя, якая грыва, паглядзіце. І ён функцыянальны, ён гучыць. Паспрабуем. Сябры, так гучыць кукуць 17 стагоддзя. Спадар Олег, цікавасць да Крэўскага замка безумоўна ўзрастае. Сёння турысты могуць прыехаць і пабачыць, як адбываюцца археалагічныя раскопкі. Ці перашкаджаюць турысты археолагам? Ну, ведаеце, значная частка замка сёння ўжо перададзена Смаргонскаму музею. Існуе група музейная Крэўскага замка. І фактычна 6 дзён з 7 там ёсць прадстаўнікі музея, у тым ліку, што важна, на выходных. То бок людзі ўжо могуць трапіць на тэрыторыю Крэўскага замка. Прычым там зусім мізерныя грошы, там што-то 3 рублі і 2 рублі дзіцячы квіток. Некаторую экспазіцыю па будаўніцтву, будматэрыялах і па першаванні могуць агледзець, могуць турысты замовіць экскурсію паведную. Нашы раскопкі праводзяцца на тэрыторыі будаўнічай, абнесены адпаведна агароджы, стужкамі, знакамі. Вось. Хаця, я прызнаюся, часам бываюць такія вельмі неадказныя людзі, які спрабуюць залезці. Разумееце, тут экраны працуюць, бывае. Пагрузчыкі пад'язджаюць, каб выцягваць гэтыя бадзі з грунтам для пераборкі. Вось. Ну, найперш, конечно, гэта адбываецца, калі залазяць такія людзі на выходных. Ну, гэта неправільна. Там вартаўнік спрабуе з імі дыскутаваць. Не скажу, што это масавая з'ява, но это адбываецца, ну, але такое вялікага дыскамфорту гэта не ўнесла. Важна, што, в прынцыпе, ў замак ужо можна ўвайсці. Ну, дарэчы, вот, калі 12 числа, да, 12 ліпеня быў Крэўскі фэст, Крэва на скрыжалях часу, он стаў такім традыцыйным, і его якраз праводзіць музей крэўскі. Там уже некалькі фэстаў, разумееце. Вот у жніўні будзе крэўская кераміка, гэта мясцовыя ўлады. Аддзел культуры, здаецца, калі не памыляюсь, арганізуе. А тут музей арганізоўваў з рэканструктарамі. І вот была такая разумная форма прынята. Мяне папрасілі, каб я там правіў лекцыю менавіта на самім аб'екце. І мы там такімі чырвонымі стужкамі абнеслі, але маглі стаяць каля падмуркаў. І тых, хто быў ахвотна, а такіх аказалася немала, маглі на свае вочы пабачыць гэты аб'ект. Так, я за тое, каб грамадскасць мела доступ і да інфармацыі, і такім вот засцерагальным фармаце з пункту тэхнікі бяспекі, да, самого аб'екта. Ну, это цікава. Як я мяркую, может быть, у меня професійная дэфармацыя, я мяркую, што гэтыя вот падмуркі, яны эстэтычна прыгожыя таксама, разумееце? Іх цікава, ну, вот, пабачыць у любым выпадку. Ну, і паўтаруся, про то, што я ўжо казаў, што ёсць такое імкненне да стварэння паўнацэннага музея. В этом таксама ёсць праблема, што у нас вот эта тэма фрэсак, некалі я выступаў у вас на радыё, унікальныя артефакты нашай культуры, фрэски 14-го, конца 14-го, пачатку 15-го стагоддзя, як іх экспанаваць, дзе экспанаваць. Вот. Ну, зараз там абмяркоўваецца ідэя халоднай экспазіцыі гэтай вежы княскай. Я катэгарычна супраць, хто такое прапановае.
значит, не было роли ни туристов, но не тых бабуль нагляч, такие в валенках пусть будут сидеть, да. Тем больше сучасная технология, она же не потребует центрального отепления. Видите, зараз можно робить кропковое отепление, такое инфрачервоное, вось. Но я супраць холодной экспозиции, тем больше, что подобная идея існуе адносна щитовки на Варварском замку. Ну, дискуссии еще как бы отбываются, я свои аргументы буду приводить. И проблема в том, что у холодной экспозиции мы не сможем выставлять фрески. Потому что холодная экспозиция – это у мураваным побудове, сами разумеете, з лікам зимы. Это, значит, будет вильготность отповедная. Ну, вот такая дискуссия еще есть. А в этих галереях, которые частково мяркуюцца аднавіць, ну, яны меньше по памерах, там простей все это зрабіць, потому что будет робиться уже цалкам сучасных материалов. Ну, не будет такая подробка под архаику, под антытычнасць. Ну, можна будзе адразу пабачыць, што сучасны будынак танкаваны, але вось ён знаходзіцца на гістарычным месцы. Там, конечно, все гэтыя тепловые, коммуникационные режимы простей будзе наладзіць, чым вот у вежы-данжоне. Данжон такая как бы сур'ёзная тэма. Ну, может быть, все-таки, спадзяюся, мы да его реконструкция. А перед гэтым, как было все намалёва, даследаванне, один сезон цалкам, и минимум там еще сезон проектования. Вот на третий сезон можно будет приступить до реконструкции вежи данжона. Ну, что будет такой значный для нас подей. Наш теперь державный бюджет так отказно ставится до подобных объектов, до подобных прац. Так что я такой, ну, как бы пэўную пазітыўную будучыню не бачу. Спадар Олег, дзякуй вялікі, што ў гэты гарачы час завіталі да нас, знайшлі час паміж Крэвам і Мінскам завітаць у студыю Радыё Марыя. Дзякуй пра тое, што падрабязна нам усё расказалі, бо нам вельмі было цікава, што там адбываецца. І будзем сачыць далей за адкрыццямі і далейшым развіццём Крэўскага замка. Спадарня Тацяна, дзякую за вашу сталую цікавасць да нашего вельмі важного объекта и, сказать, помника культуры и истории Крэўскага замка. Всего найлепшага, з Богом. Культурная раніца з Тацянай Сапегай.